Чытаем казкі на роднай мове. Беларускія народныя казкі. Зайчыкі. Калісьці летам беглі два зайчыкі па лесе. Доўга беглі, змарыліся і вырашылі адпачыць. Селі яны ў лясочку пад бярэзінкаю, сталі грэцца на цёплым сонейку і гутарыць. А ў лесе так добра. Матылі лятаюць, конікі стракочуць, мушкі гудуць, адна за адною ганяюцца, крыльцамі звоняць, як бы смяюцца. А там дроздзік пасвіствае, хлопчыка Піліпку падражняе. Піліп, Піліп. А Піліпка па лесе з кошыкам ходзіць, на баравічкі прыглядаецца. А баравічкі ад яго хаваюцца, траўкай, лісцем прыкрываюцца. Паспрабуй, знайдзі нас. Але Піліпка іх хітрасць ведае, пад кожны кусцік заглядае, не лянуецца. Знойдзе грыб, пакладзе ў кошык і прыслухоўваецца. Дзесьці далей зязюля кукуе. Ку-ку, ку-ку. І так ясна ў лесе, цёпла, весела. І толькі зайчыкі засумавалі. Размова іх невясёлая. «Ох і горкая долечка наша, — кажа адзін зайчык. — Бойся кожны дзянёчак, трасіся кожную хвілінку, прыслухоўвайся, ці не ходзіць вораг твой блізка. А колькі ў нас ворагаў, хто толькі не крыўдзіць нас, і людзі крыўдзяць, і звяры, і нават птушкі драпежнікі, каршуны, совы, пугачы, і тыя на нас, зайчыкаў, палююць, — кажа другі. І хто гэта нам дапаможа абараніцца ад нашых ворагаў, хто выратуе? Адна толькі надзея на нашы ножкі. Выбавяць з бяды — наша шчасце, а не выбавяць — прапала наша скурка. І заплакалі горка-горка зайчыкі. Плачуць і слёзкі лапкамі выціраюць. І як жа можна жыць нам на свеце, — уздыхае першы зайчык. Ніхто не баіцца нас, зусім ніхто. Толькі мы ад кожнага шорагу калоцімся. Толькі і засталося нам цяпер, што пайсці ды ў ваду кінуцца. Наплакаліся, нагараваліся зайчыкі і вырашылі пайсці ў возера тапіцца з гора. Вось прыйшлі яны да возера, спыніліся, развіталіся адзін з адным і да самага беражка падышлі, каб у ваду кінуцца. І раптам бачаць, жаба каля вады сядзіць. Убачыла зайчыкаў, спужалася і скок на купіну. «Эге, — кажа адзін зайчык, — ёсць жа на свеце тыя, хто і нас баіцца. Відаць, ім яшчэ цяжэй, чым нам на свеце жыць». Паглядзелі зайчыкі адзін на аднаго, весела падмігнулі адзін аднаму. Не захацелася ім болей тапіцца. Павярнуліся і пабеглі назад у лясок.